18 верасня ў Ленінскім судзе разглядалі справу лідара магілёўскіх хрысціянскіх дэмакратаў Алега Аксёнава. Яго абвінавачваюць ва ўдзеле ў несанкцыянаванай масавай акцыі, якая адбылася ў Магілёве 23 жніўня. І як палітык, як звычайны чалавек, якому карціць ад тых вось беззаконных дзеянняў, якія дапушчены былі ў дачыненні да мірных грамадзян. Гэта захопы, гэта гвалт пасля захопаў у месцах утрымання. Гэта вось кожны чалавек мае права ад нараджэння выказваць свой супраціў. Cogitationes poenam nemo patitur. Ніхто не мае права быць асуджаны за думкі ці за у данным выпадку нейкія дзеянні, якія паказваюць, што людзі не згодны. Не згодны з чым? Не згодны з тым, што ў нас скралі вынікі выбараў. Мы прагаласавалі, і народ беларускі абраў новага прэзідэнта Светлану Ціхановскую. Лукашенко на сённяшні дзень уже можем казаць з упэўненасцю, што гэта не проста дыктатар, а кровавый дыктатар. З дапамогай вось гэтых міліцыянтаў, усялякага там кшталту гэтых спецслужбаў утрымлівае ўладу. І калі будзе перамога наша, а яна абавязкова будзе, і Беларусь пойдзе по развіццю, по шляху дэмакратычнага развіцця, усе гэтыя установы будуць не проста рэарганізаваны, яны будуць знішчены, і на іх месцы будуць пабудаваны новыя. Дзякуй. Як вы можете пракаментаваць, што і не проста звычайных шараговых удзельнікаў судзяць, а і палітыкаў, за тое, што яны удзельнічаюць, хаця гэта іх як бы, наўпроставая такая абавязак быць з народам? Дело в том, что им без разницы. Всех, кто засветился, всех тянут. А политиков в первую очередь, чтобы не организовывали, чтобы заткнуть рот. Вот и весь ответ. Я Аксенову подготовил курсовую работу, которая абсолютно доказывается незаконность задержание, незаконность привлечения к административной ответственности за мирное массовое мероприятие, что нарушается и Конституция, и Международный пакт, и закон о международных договорах Республики Беларусь. Все, что можно, нарушается. И нарушается присяга и сотрудников милиции, и нарушается присягу судей, которые должны руководствоваться только Конституцией. И в соответствии с этим, в соответствии с 37 статьей Конституции, они должны игнорировать закон о массовых мероприятиях, которые противоречат Конституции Республики Беларусь. Владимир Шанцев, а над вами уже суды были, да, и это пакуль что все, нема больше никаких? Нет, пока еще не заслужил. Мне 4 протокола в один объединили и присудили мне 30 базовых для начала. Поэтому... Это одразу за несколько... Да, за 4 протокола. За каждую акцию. Да, за 4 объединили в одно дело и присудили 30 базовых. Какая власть? Так они поступают с людьми. Это антинародная власть, абсолютно. Причем у них главный предводитель вообще оторвался не только от жизни, оторвался от народа и оторвался от разума. Тое, што будзе прыкладна такое рашэнне, на 99% быў гатовы да гэтага. Тым больш, што гэта стандартны штраф, які прысуджаецца па апошнім часам. Тое, што рашэнне суддзі было у кішэні суддзі до пачатку паседжання, гэта таксама не выклікае ніякіх сумневаў. Што тычыцца законнасці рашэння, то яшчэ раз кажу тое, што казаў ужо на судзе. Суддзя карыстаецца не канстытуцыйнымі нормамі, якія прыярытэтныя павінны быць, не заканадаўствамі міжнароднымі, якія ратыфіцыравала Беларусь, а нейкімі рашэннямі местных уладаў, якія скіраваны на абмежаванне правоў чалавека. Таму з гэтым рашэннем не згодны, гэта рашэнне, скажем так, палітычна матываванае і працуе на карысць дыктатару, крываваму дыктатару уже на сённяшні дзень можна казаць, Лукашэнку. І на сённяшні дзень гэта не суд, а гэта інструмент, які дазваляе нейкі час яшчэ вось трымацца пры ўладзе гэтаму вось крываваму дыктатару. Хутчэй за ўсё, для праформы трэба будзе падаць абскарджванне, проста каб прадэманстраваць, што з гэтым не згодны. Але ж спадзяванне на тое, што гэта рашэнне будзе зменена ў абласным судзе, ніякая. Практыка паказвае, што ўсе гэтыя прысуды, яны Скажем так, фінансава матываваныя. Частка з гэтых штрафаў ідзе на кішэню міліцыянтаў, частка на кішэню суддзі і частка там нейкага бюджэту. То бок яны зараз працуюць над папаўненнем бюджэта і забеспячэннем, павышэннем свайго матэрыяльнага статусу. Ну, очевидно, что судья нарушила как Конституцию, так собственную присягу, предписывающую ей руководство только Конституцией. Она все понимает, но ей очень хочется работать и получать хорошую зарплату. Поэтому они грубо нарушают и свои обязанности, и Конституцию, еще раз повторюсь. Жалоба в областной суд будет подана обязательно, и там будет предварительно напишем заявление на мотивировочную часть, которой попросим на двух страницах, которой попросим разъяснить, почему же нормы права, которые обязательны к применению, она проигнорировала, судья Литвина проигнорировала. Ну, то, что областной суд откажет, это очевидно, потому что у нас нет независимых судов. У нас суды назначает президент, он их контролирует. Если кто-то из судей поступит по закону, он завтра работать не будет.